Добрый вечер, паважанае гаспадарства. Меня звать Зміцер Міцкевич. Вы глядзіце праграму без акрэдытацыі. І сёння, як звычайна, разам з калегамі мы паспрабуем абмеркаваць некаторыя цікавыя тэмы, якія былі на парадку дня. Сярод гэтых тэмаў шаў і страх лукашызму перад 9 мая, банкротства барысаў жылбуду і правал мадэрнізацыі, ну і, канешне ж, жаданне ебацік расфарбаваць всю краіну в чырвона-зелёны колер. І сёння гэтыя тэмы разам са мной будуць абмяркоўваць ачаравальная журналістка настоящего времени Вольга Жарнасек. Добрый вечер. Добрый вечер. Прэзідэнт цэнтру Мізаса Ярослав Романчук. Прывітанне. І вайсковы аглядальнік Белсату Александр Гелагаев. Добрый день. Аднак, паважанае гаспадарства, перад тым, як мы пачнем абмеркаванне, тут хацеў яшчэ спыніцца трошачку на адной вельмі важнай тэме. Я даведаўся, што 4 мая узброеныя бандфармаванні захапілі фанатаў футбольнага клуба «Славія Мазыр». Гэта тыя людзі, з якімі я таксама стаяў плечо да плеча на трыбунах і часам па-за іх межамі. Дык вось, я хочу просто выразіць словы падтрымкі гэтым хлопцам і іх сем'ям. Трымайцеся і ведайце, што все тыя, хто адказны цяпер за ваш пераслед, будуць несці адказнасць сапраўдную за гэта ўжо вельмі хутка. А цяпер давайте пачнем, напэўна, з найбольш блізкага да сённяшняга дня, 9 мая. Ужо зразумела, што беларусы масава выйдуць на пратэст, зразумела то, што ўжо шмат акцый анансуецца. Самая галоўная інтрыга. Воля, на твоё меркаванне, будуць все-таки лукашысты затрымліваць і збіваць людзей, будзе нас чакаць такая карная аперацыя супраць свайго народу на 9 мая, якая просто можа стаць сімвалічнай? Ну, па-першае, я мяркую, што, напэўна, не выйдзе такая вялікая колькасць людзей, як, напэўна, хацелася б арганізатарам, то бок Паўлу Латушку і ўвогуле апазіцыі, таму што мы ведаем, што было 25 сакавіка, гэта вельмі быў важны дзень, в прынцыпе, для беларусаў, гэта сімвалічны дзень, і чакалася, што тады, магчыма, выйдзе шмат людзей, але не атрымалася, таму што супраць лому няма прыёму. Вядома, што зараз пратэсны патэнцыял ён крыху зніжаецца, таму што гэта натуральная прычына. І мы чакалі, усе чакалі, журналісты і арганізатары, што 25 сакавіка выйдзе шмат людзей, але, на жаль, атрымалася, як атрымалася, і мне падаецца, што 9 траўня будзе вельмі падобная сітуацыя. І вельмі падобная сітуацыя ў плане рэакцыі ўладаў на пратэст, на які-кольвек пратэст, асабліва 9 траўня, які лічыцца для ўладаў вельмі сімвалічным, тым больш, што яны вельмі любяць паўтараць, што бела-чырвона-белыя прыхільнікі гэта фашысты. Таму, вядома, мне падаецца, што адказ будзе вельмі брутальны на любую спробу выйсці на гэтую акцыю. То бок ты чакаеш менавіта брутальнай рэакцыі, менавіта вось такой жэсці, што нават у гэты дзень, нават калі людзі там будуць прыходзіць в рамках дазволенага, так бы мовіць, праходзіць там праз рамкі і гэтак далей, нібыта прымаць удзел у дадзенай імпрэзе, все роўна будзе нейкая жэсць і все роўна можна чакаць нейкіх канфліктаў. Таму што мне часам здаецца, што ўлады проста выключаць на гэты дзень вось нейкае такое ўспрыняццё, пасля скажуць: вось глядзіце, все выйшлі на дзень перамогі, радовались, все классно, цудоўна, у нас адзінства ў краіне. Ну, хаця, зноў жа, вось гэта ж па логіцы я кажу, але логіка і сённяшні рэжым — гэта дзве рэчы, якія звычайна ў адным сказе не ўжываюцца. Я думаю, гэта будуць прэвентыўнае затрыманне. Абавязкова затрымаюць кожнага, хто будзе збірацца на гэту акцыю, хто патэнцыйна можа збірацца на гэту акцыю. То бок яны зробяць магчыма, каб ніхто на яе не прыйшоў, але калі будзе любая пратэсная актыўнасць, я думаю, што адказ будзе такі, які мы бачылі апошнія месяцы, а нават ужо амаль год. Я просто вось пра што. Калі гэтая акцыя будзе адбывацца ў такім фармаце, як анансуюць яе арганізатары, тых, хто заклікае, то вельмі вялікая верагоднасць, што ў выпадку нейкага разгону пад раздачу трапіць вельмі вялікая колькасць тых, хто ўвогуле не пры справах, хто ўвогуле там сапраўды Лукашэнку падтрымлівае, рэальна выйшаў вось там сказаць, што ебацькі убірались.
Ну, ведаеш, мне падаецца, што ў прынцыпу гэтая акцыя, нават не акцыя, а мерапрыемствы, якія плануюць улады, яны ў прынцыпу не будуць масавыя, таму што ўсе апошнія мерапрыемствы, якія яны планавалі, масавымі яны такімі не былі. Таму я думаю, што гэта будзе дастаткова цікавае відовішча з пункту гледжання таксама масавасці тых людзей, якія прыйдуць падтрымаць уладу альбо адсвяткаваць, менавіта там адсвяткаваць у іх паняцці гэты дзень перамогі. Я маю на ўвазе, якія адклікнуцца на заклік уладаў. Вось. Таму я думаю, што там не будзе нейкай масавасці і відавочна будзе хто куды прыйшоў і хто што святкуе. Ярослав, а по-вашаму можа атрымацца так, вось як з тым знакамітым мітынгам каля парку Дружбы народаў, вось які захапілі прыхільнікі Святланы Ціхановскай, прыхільнікі зменаў перад выбарамі. Вось калі мы даведаліся пра дыджэяў зменаў, калі ўлады планавалі адное, а людзі зрабілі зусім іншае. Зусім іншая сітуацыя. Нагадаю, што 4 дні выходных і радуніца, і гэта свята для людзей, гэта проста майскія магчымасці заняцца агародамі, дачамі, тым больш сёння апошні дзень, ужо пасля абеду людзі з'язджаюць на вёскі, хто куды. Я не думаю, што ввогуле нейкія масавыя мерапрыемствы будуць, таму што, ведаеце, больш усяго меня уразіла тое, што ветэранам Беларусі нават не заплацілі там ані капейкі, таму што гэта радыкальная некая, я ведаю, вот гэта тое, што падтрымалі бы ўсе, так, і бела-чырвона-белыя, і зялёныя, і ніякія тыя, таму што гэта, ведаць, дапамагчы там капейкай некай ветэрану, які прайшоў гэту вайну, гэта такая ўжо абавязак з грамадства, улады, каб не на словах казаць там, не гэтыя бутафорскія рэчы рабіць, а проста рэальна дапамагчы гэтым людзям, іх сем'ям. Гэтага не зрабілі. І ўсё тое, што з аднаго боку страх, з другога боку апатыя, з трэцяга боку агрэсыўнасць. Я думаю, што будзе вось тады, калі мітынг быў Ціхановская, гэта был пад'ём такі, гэта была бура, гэта было тое выказванне жадання пераменаў. Сёння такога настрою няма, сёння больш апатыя, сёння больш такая вясеннія гэтыя палявыя працы. І вось тое свята 9 мая, перамога, там нехта лічыць, што гэта перамога была значна пазней, для другіх гэта 8 мая, 1 мая там, альбо другога, але справа ў тым, што гэта мог быць свята, якое не палітызавана, не ідэалагізавана. Калі вось нават з пункту гледжання ўлады у нас год адзінства нейкага, вось 9 мая гэта тое, што можна прадэманстраваць адзінства. І тут, я думаю, што ўлады выкарыстоўваюць менавіта гэта, таму што яны і так атакуюць, маюць шмат такіх перформансаў для таго, каб атакаваць грамадскую супольнасць і апазіцыю. Вось гэты перформанс замах на Лукашэнкі, потым гэта вось тое, што Захад робіць праз Польшчу, Літву, Амерыку, усе супраць Беларусі, НАТО і таму далей. Таму гэта будзе больш такім святам, калі яны нічога не будуць рабіць, калі нехта будзе хадзіць з апазіцыі і крычаць там далой Лукашэнку, яны кажуць, выкарыстаюць прапагандысцкі, скажуць, ведаеце, нават гэта святое свята для ўсіх беларусаў, яны палітызуюць. А калі вярнуцца да гэтага пытання выплат ветэранам, як думаеце, гэта просто вось такі збой сістэмы, альбо гэта ўжо было мэтанакіраванае? Так, вось мы зараз сацыяльную сферу абразаем, тому што вядома, што зараз сацыяльныя выдаткі істотна скарачаюцца ў краіне. Так, што мы тут яшчэ парэжам? А гэтым на што, колькі іх там засталося, на што ім гэтыя выплаты? Бабах! Хаця якая там сума? Я думаю, што гэта сведчыць пра тое, чым сапраўды занята галава Александра Лукашэнкі, чы ён ввогуле арыентуецца на нейкую сувязь з супольнасцю, з ветэранамі, з усімі, ці ввогуле думае толькі пра тое, як там вырашыць свае пытання ўлады і рэсурсаў і таму далей. Таму калі чалавек думаў пра нейкую доўгатэрміновую перспектыву, пра шацунак, пра менавіта тое, што давайте, хлопцы, ўсё ж такі гісторыя, вайна, такая тэма, тут нельга палітызаваць і рэалізаваць усе разам мы вось перад тварамі гісторыі. Ён гэтага нават цяпер не робіць. Гэта сведчыць пра тое, што ён жыве ў сваім інфармацыйным кокане,
ён жыве ў сваіх эмоцыях, і тое, што там кажуць мы ветэраны, што там Казахстан даў грошы, Украіна дала, Расія дала, а ён нічога, ні капейкі, ну потым скажа, например, для начальнікаў адміністрацыі прэзідэнта альбо Міністэрства сацыяльнай бяспекі, а чаму вы гэтага не зрабілі? Там пакарадзе вас, чаму вы не данеслі? Они скажуць, ну мы вось прынеслі нейкія паперкі, а нас не пусцілі нават на парог. Так што гэта зноў пра рэальныя прыярытэты беларускай улады, пра тое, што адарванасць ад кантэксту існуе, пра тое, што сама ўлада ўжо не думае нават на перспектыву год-два, думае только на перспектыву месяц. Адсюль вось гэта такі магутны хіп і іміджавы, і ввогуле і маральны, таму што калі людзі на такое вось свята не атрымліваюць нават там некай матэрыяльнай узнагароды, нават там, ну гэта безглуздзіца, гэта я не ведаю, гэта тое, што зноў можа аб'яднаць, як гэта было ў 2020 годзе, і тых людзей, якія бела-чырвона-белыя сцягі маюць, і зялёна-чырвона. Таму што, дарэчы, Байсол якраз ужо пачаў збор сродкаў менавіта на дапамогу ветэранам. Вось вельмі класную ініцыятыву таксама паказваюць, хто сапраўды займаецца рэальнай падтрымкай насельніцтва. І яшчэ адзін выпадак, калі самі людзі пераймаюць на сябе функцыі дзяржавы і выконваюць іх больш паспяхова, чым лукашызм. Я думаю, калі б, просто зазначу одну рэч, калі б не было вось такой дзяржаўнай манаполіі на сацыяльную падтрымку на гэту тэму вайны ветэранаў, я думаю, што нашы ветэраны былі б значна ў больш лепшым стане, таму што можна было бы і за кошт грамадства і лячыць іх, і кожны бы ведаў, дзе гэта ветэраны жывуць, і гэта была бы не такая падтрымка да кожны там 9 траўня, так? А гэта падтрымка была кожны дзень. І таму вось гэта зноў паказвае, наколькі неэфектыўная маральна з'яўляецца дзяржаўная манаполія менавіта на гісторыю, на такія святы. Тут мне трохі было так смешна чуць пра тое, што там будуць выдаваць, улада будзе рабіць імідж гэтага свята як быццам бы не палітызаванага, ці нейкага, ці будзе закідаць пратэстоўцам, што вось вы палітызуеце там святое свята. Вось, таму што якраз наадварот, мэтай дзяржаўнай прапаганды ўсе гэты, напэўна, ўжо 26 год, там якраз з'яўляецца палітызацыя 9 траўня. Яна такім чынам як бы прыпісвае сабе заслугі там сталінскага, мовна кажучы, рэжыму і заслугі адначасова там тых людзей, якія ваявалі з нацызмам, якіх бы яны не прытрымліваліся палітычных перакананняў. Вось, і, ну, гэта палітызацыя 9 траўня, гэта старая традыцыя савецкай сталінскай прапаганды, якая, в прынцыпе, нічым не адрознівалася ад гітлераўскай прапаганды, і сучасная дзяржаўная прапаганда, в прынцыпе, дзейнічае ў тым жа самым рэчышчы. Зараз, наколькі я разумею, яны хочуць зрабіць з 9 траўня такое падвойнае свята, што вось мы перамаглі ў 45-м годзе, а цяпер, значыцца, мы перамаглі яшчэ белых фашыстаў, там, калабарацыяністаў яшчэ ў 20-м годзе, вось мы святкуем гэтае свята. Такія ноткі ўжо як бы ёсць, яны у дзяржаўнай прапагандзе, яны абсалютна відавочны. Таму казаць там пра нейкую непалітызаванасць гэтага свята не выпадае. Гэта працягваецца, в прынцыпе, з большым ці з меншай, у большай ці меншай ступені гэта працягваецца ўжо дзесяцігоддзямі. Вось. Акрамя таго, я тут згодны з тым, што, ну, я лічу, што калі людзі выйдуць у гэты дзень, то і паспрабуюць сябе неяк абазначыць на вуліцах, то рэакцыя сілавікоў будзе вельмі жорсткай. Таму што якраз гэтае падкрэсліванне 9 траўня як яшчэ аднаго свята, як свята, якое набывае як бы новую актуальнасць у дзяржаўнай прапагандзе. Акрамя таго, пастаянныя спасылкі на вайну і на ваенны час, і на тое, як трэба там паступаць са здраднікамі,
і гэта вядомае не да законаў, гэта той же самы у тым же самым рэчышчы, так, па законах ваеннага часу, умоўна кажучы, гэта ўсё гучыць. І яны сабе такім чынам даюць індульгенцыю на большы і большы гвалт, на абсалютную беспрынцыпнасць і абсалютную беззаконне. Вось. І яны такім чынам адначасова палохаюць людзей, і адначасова яны самі сябе запалохалі. Таму яны смяротна напужаныя той сітуацыі, што падаўляючая большасць беларусаў паказала, што яна супраць гэтага рэжыму. Гэтая ваенная гістэрыка, такая самазавод, калі улада увесь час апелюе да вайны, праводзіць паралелі з вайной, пры тым, што з ёй ніхто не ваюе з беларусаў. Яна мне нагадвае вядомую прамову Геббельса, якая была ў лютым 43-го года пасля таго, як у Нямецчыну прыйшлі навіны пра знішчэнне нямецкай групоўкі пад Сталінградам. Вось, гэта такая... У гэтай прамове Геббельс казаў, што ну вось, цяпер, значыць, раз так, то мы пачынаем там рашучую вайну, тотальную вайну, вы хочаце тотальнай вайны, і там увесь зал крычаў: так, мы хочам тотальнай вайны, і, значыць, пад кіраўніцтвам нашого фюрера мы, конечно, абавязкова пераможам. Ну, як бы, вядома, чым гэта закончылася. Знаете, што 9 траўня гэта ўвогуле вельмі сімвалічная дата, і гэта будзе вельмі цікавы дзень, здаецца, у сучаснай Беларусі, таму што з аднаго боку прыхільнікі апазіцыі кажуць, што лукашысты гэта фашысты, а з іншага боку Лукашенко і яго прыхільнікі кажуць, што ўсе прыхільнікі апазіцыі гэта фашысты. Таму мы назіраем вельмі цікавую сітуацыю, і 9 траўня, гэты сімвалічны дзень перамогі над фашызмам, ён таксама тут вельмі цікава ўсё гэта ўпісваецца. Але мне падаецца, што 9 траўня гэта таксама будзе зноў паказальны дзень для Лукашенка, таму што кожны раз гэта азначаецца з помпай, гэта там парады, гэта шмат людзей, якія святкуюць, неважна, іх загналі ці не загналі. Я думаю, што ў гэты раз нават загнаць вялікую колькасць людзей не атрымаецца. То бок, хутчэй за ўсё, гэта будзе зноў жа, як не ведаю, тайная інаўгурацыя ці іншыя рэчы, якімі Лукашенко спрабаваў надаць масавасць і паказаць, што ён ўсё-такі застаецца прэзідэнтам Беларусі. Вось гэта будзе зноў жа той жа паказальны дзень, калі мы пабачым, колькі ягоных прыхільнікаў выйдуць у гэты дзень яго падтрымаць. Таму, насамрэч, на месцы апазіцыі я б, напэўна, не змешвала тут акцыі пратэст, я проста паназірала над тым, ну, вось, як бы, вось ёсць Лукашенко, вось ён думае, што ён прэзідэнт, і вось хто яго прыйшоў падтрымаць, таму што, вядома, тут згодна, гэта абсалютна палітызаванае свята, дзесяцігоддзямі было палітызавана, і, безумоўна, гэта вельмі важны дзень для Лукашенка, і ён хоча, каб гэта дзень прайшоў ідэальна, каб усе яму там, як бы, усе яго віталі, як бы галоўны камандуючага, як прэзідэнта, але вядома, што мне так падаецца, што ў гэтым годзе так не будзе. Я тут пагаджуся з Вольгай і дадам яшчэ, што ў беларускім кантэксце дзень 9 траўня мае зусім іншае значэнне, як і памяць пра вайну, чым у, напрыклад, агульнасавецкім ці ў расійскім кантэксце. Таму што для нас гэта гісторыя там вайны, акупацыі, трагедыі, часам гэта забойчай вайны ў тым ліку. Людзі далёка неадназначна ставіліся там і да савецкіх партызанаў, да прыходу савецкіх войскаў і да мабілізацыі ў савецкае войска, што ў 41-м, што ў 44-м годзе. Вось. А Лукашенко ўвесь час гэта святкуе у такім агульнасавецкім стылі. Вось. У якім галоўная ідэя, там, умоўна кажучы, сімвал вайны для яго і сімвал вайны ў ягоным свяце, да? Гэта там танкі, фронтавікі, там артылерыя бахае, там самалёты летаюць і тому падобнае. Гэта не адпавядае беларускай традыцыі памяці народнай традыцыі памяці пра вайну. Таму, як гэта было даволі пампезнае, пустое ў значнай ступені свята для вялікіх масаў беларусаў, таму што там, згадваючы там маіх сваякоў, якія ваявалі, для гэта іх не было нагодай кудысьці выхадзіць і
штосьці ўрачыста там схаваць і тому падобнае. Гэта было просто нагода згадаць пра памерлых і там парадавацца за тое, што выжылі. Вось. І вось гэта якраз такі вельмі добра кажа пра характар сённяшняй улады. Вось менавіта гэтая ваенная рыторыка і таксама вось тыя, хто цяпер в пагонах брэша пра всялякія зачысткі, пра всялякіх ворагаў, пра тое, як яны там змагаюцца, робяць гэта менавіта таму, што рэальнай вайны і рэальнага змагання яны яшчэ не бачылі. І я вельмі сур'ёзна сумнеюся, што калі яны гэта ўбачаць, вось тых, хто цяпер гучней за ўсіх цяўкае, што не заб'ецца ў вугал і не будзе сидзець там, як мыш пад венікам. Таму што звычайна, як мы ведаем, в такіх сітуацыях якраз такі так і адбываецца. Таму што разганяць людзей на вуліцах і хапаць Ніну Багінскую і в автозак запіхіваць, гэта не тое, што сутыкацца з рэальным ворагам. І вось якраз такі гэта менавіта таму у Лукашэнкі такая ура, вось гэтая пераможная рыторыка, і вось самалёты бахаюць і гэтак далей, таму што рэальнай вайны ён ніколі не бачыў. Добра, едзем далей. Барысаў жылбуд, банкрот. Тут гэтае прадпрыемства прайшло праз цудоўную мадэрнізацыю, пра якую ўжо там легенды складаюць, пра гэтую з'яву ў беларускай эканоміцы. Там 10 мільярдаў рублёў было выдаткавана ў свой час на тое, каб гэтае прадпрыемства мадэрнізаваць, палепшыць, зрабіць сучасным. У мяне толькі одно пытанне, Ярослав, скажыце, калі ласка, вось куды можна дзець гэтыя грошы, каб прадпрыемства ўсё роўна не запрацавала? Мне здаецца, нават калі проста зруйнаваць было і з наля пабудаваць нешта новае, можна было зрабіць штосьці талковае. Вось як? Справа ў тым, што Барысаўбуд, вот гэтае прадпрыемства, гэта толькі маленькая кропля, зусім не самая яркая, таму што там недзе было 200-250 мільёнаў даляраў інвеставана менавіта ў гэты праект. І калі на твоё пытанне, куды гэта знікла, ведаеце, у нас тое, што называю распараджальнікі, асваяльнікі чужога, іх недзе да 15-20 тысячаў фізычных і юрыдычных асобаў, якія вельмі добра ведаюць, як каналізаваць гэтыя грошы ў свае кішэні. І калі мы палічым усе тыя грошы, якія былі затрачаны на мадэрнізацыю беларускага саўка дзяржплана, гэта недзе 70-75 мільярдаў даляраў. Мільярдаў даляраў. І вось тыя грошы, якія маё улюбёнае прадпрыемства, якія адсочваю з 95-го года, гэта нават не гэта барысаўскае прадпрыемства, якое мелі там розныя этапы развіцця, а баранаўскае хлапчатобумажнае аб'ядненне БПХО, якое там было такім грандам савецкай лёгкай прамысловасці, там працавала шмат тысячаў людзей. І вось калі атрымаць вось тыя грошы, сумаваць, якія яно атрымала там за апошнія 25 гадоў, гэта недзе 3 мільярды даляраў. 3 мільярды даляраў, і прадпрыемства ввогуле не жывое, больш мёртвае, чым жывое. І калі б яго, як ты кажаш, закрыць, і кожнаму працаўніку тады збудаваць трохкомнатную пакаёвую кватэру ў Менску, то яшчэ грошы засталіся бы. Як табе такое, Ілон Маск? Менавіта ў гэтых схемах, у гэтым схематозе і з'яўляецца, крыецца суть альбо прырода нашай улады. Трэба зрабіць тыя механізмы абагашчэння менавіта номенклатурна-сілавых кланаў схематознікаў, якія быццам з'яўляюцца формай мадэрнізацыі, падтрымкі прадпрыемстваў. Вось яны гэта вельмі добра ведаюць. Альбо праз гандлёвыя дамы ў Маскве, альбо праз афшоры, альбо, напрыклад, ведаеце, у нас куды ни глянь, нават такія, здаецца, флагманы, як калійнае ўгнаенне. Каму мы далі калійнае ўгнаенне распрацоўваць? Беларуськалію, дзяржаўнае прадпрыемства, альбо Люгуцэрыеву, чалавеку, які там амаль банкрут у Расіі, праз Кіпр сюды зайшоў. Хто ў нас з'яўляецца уласнікам найбуйнейшай рознічнай сеткі Евраторг, Евраопт? Зноў людзі, якія маюць свае карані ў Манака, фармальна, юрыдычна.
і там паглядзім, аўстрыйцы кіруюць нашымі дарогамі, арабы будуюць нашы там менавіта нешта яшчэ, сербы з'яўляюцца найбольш дэвелаперскай кампаніяй. Па сутнасці мадэль эканамічнага кіравання Беларусію гэта у Лукашенка такая: знайсці 5-10 інвестараў з розных краінаў, дамовіцца з імі прыватна, упусціць іх сюды, касіць манапольную рэнту, арганізоўваць розныя схематозы, каб ніхто не ведаў, дзе грошы, а людзям прадаваць гэту жвачку наконт таго, што, ведаеце, мы мадэрнізуем, дрэнныя чырвоныя дырэктары, дрэннае тое, дрэннае сёе. Нават калі іх зловяць, нават пракуратура кажуць вось на горонцым учынку, то і так мы што бачым? Мы бачым як тое, што было з Мінздравгейтам. Амаль больш за 100 асобаў злавілі, а потым пракуратура кажа, што, ведаеце, 12 гадоў дзейнічала гэта сетка, калі кантрольныя органы пакрывалі карупцыянераў замест таго, каб лапаць іх, і нічога не змянілася. І тыя самыя людзі робяць гэта з цукранай прамысловасцю, з цэментам, за шклом, з электронікай. І вось зноў гэта тая ілюзія альбо той месседж, які прадае вельмі актыўна Лукашенко ў Беларусі, што я тут толькі для людзей, толькі для звычайнага чалавека стараюся. Вот калі прыйшоў бы такі буржуй, ліберал Романчук, ён бы тут все прыватызаваў, і вы бы тут былі бы босамі, голымі, галоднымі. Воля, на твоё меркаванне, што з такімі прадпрыемствамі ўвогуле рабіць? Таму што ёсць такая ідэя, што як бы гэтую шокавую тэрапію, закрыццё ўсяго гэтага трэба будзе пражыць у любым выпадку. Дык вось, ці згодна ты з такім меркаваннем, і калі так, то як тады яго падаць беларускаму народу, каб ён пасля зноў жа на рэакцыі не казаў, што Лукашенко быў, оказывается, ніштяк, заводы працавалі? Ну, щиро кажучи, мне падаецца, што ўжо усе гэта зразумелі, таму што зараз такі ўзровень дабрабыту, для якога беларусы, мне падаецца, не гатовыя, таму што яны бачаць, што ўсё становіцца ўсё горш і горш, і ўсё будзе становіцца ўсё горш і горш, таму што мы бачым санкцыі, якія амерыканскія, які часткова працуюць, там тую сітуацыю з нафтаном мы бачым. Я думаю, што людзі там дастаткова добра разумеюць, хто вінаваты, што там не амерыканцы, а што вінаваты рэжым Лукашенка. Мы бачылі вялікія пратэсты на Азоце, на іншых прадпрыемствах, то бок мы разумеем, што там людзі усвядомленыя, хто стаіць за ўсёй гэтай сітуацыяй, і, вядома, эканоміка будзе пагаршацца. Мне узнікае такое параўнанне з царом Мідасам, толькі са знакам мінус. Бо Мідас да чагось там даканаўся, гэта ператваралася ў золата, а Лукашенко да чагось даканаецца, і гэта ператвараецца не ў золата. Не будзем называць, во што гэта ператвараецца, але мы ўсе гэта разумеем. Таму мне падаецца, што у прынцыпу грамадства больш ці менш гатовае. Вядома, што таксама будуць незадаволеныя, вядома, будуць тыя, хто прызвычаюся нават да гэтага мінімальнага дабрабыту, які там даецца гэтай улады, і яны будуць супраць. Але, на маё меркаванне, людзі збольшага гатовыя, яны ведаюць, што гэта проста неабходна, каб была гэтая шокавая тэрапія, каб проста іх дзеці жылі лепей. Алесь, як думаеш, вось сапраўды гэтая шокавая тэрапія гэта добры шлях, і галоўнае, ну, ёсць такія прадпрыемствы, якія все-таки варта захаваць там і ў дзяржаўнай уласнасці? Я думаю, што шокавая тэрапія гэта шлях не лепшы. І я думаю, што некаторыя прадпрыемствы стратэгічна абавязкова трэба захаваць у дзяржаўнай уласнасці, напрыклад, той же самы МЗКТ, ці яшчэ некаторыя прадпрыемствы, якія вырабляюць ваенную прадукцыю. У прыватнасць, напрыклад, калі у Беларусі будзе разгорнутая вытворчасць боепрыпасаў, то яны павінны быць казённыя прадпрыемствы, таму што у сітуацыі, таму што яны ўвесь час будуць выконваць толькі дзяржаўныя замовы, і у той жа час яны павінны ўвесь час мець мобілізацыйныя магчымасці, рэзка нарасціць вытворчасць тых же самых боепрыпасаў і тому падобного.
на захоўванне мабілізацыйных магчымасцяў у мірны час звычайнае камерцыйнае прадпрыемства хутчэй за ўсё просто не пойдзе, таму што гэта вельмі дорага. Увесь час трымаць у запасе дадатковыя станкі і тому падобнае, якія просто стаяць, на якіх ты просто выдаткоўваеш грошы, каб яны захоўваліся увесь час у гатоўнасці да разгортвання дадаткового производства. Вот. Что датычыцца шоковой терапии, то я лічу, что тут трэба, что нам трэба, каб яна была не шоковой, ось банальна. То бок, па-першае, на кожным прадпрыемстве павінен, калі гэта прадпрыемства непрыбытковае, то трэба адкрыты аўдыт з удзелам працоўных калектываў праводзіць. І вельмі шмат даць, напрыклад, самім працоўным ацаніць стан свайго прадпрыемства, каб яны самі зразумелі, убачылі, што тут можна зрабіць, чаго тут нельга зрабіць. І калі гэтыя калектывы на гэтых прадпрыемствах, можа быць, яны самі прымуць рашэнне о том, што давайте будзем праводзіць прыватызацыю. Тады гэтае рашэнне не будзе такім балючым для іх. Мы бачым, наколькі важную ролю у дадзеным выпадку граюць, нават у сітуацыі мінулага года грала меркаванне працоўных калектываў лідараў беларускай прамысловасці, таго ж самого МЗКТ, ці там Гродно-Азоту, ці Нафтану, ці Беларуськалію. Ось. І сапраўды гэтыя людзі патрабуюць, і яны маюць права патрабаваць, што лёс іхнага прадпрыемства не будзе вырашацца без іх. Тут з пункту гледжання прыватызацыі я бы зноў не выкарыстоўваў тэрмін, які выкарыстоўваюць нашы ворагі і апаненты, шокавая тэрапія. Сёння мы живем у стане шоку уже шмат гадоў. 10 гадоў эканоміка не расце, топчецца на месте. І калі мы кажам, прости, про шок, слухайте, мы уже тут сама час выйсці з гэтага шоку, тому што інакш мы ўсё там, краіны уже не будзе, эканомікі не будзе. Таму ніякай шокавай тэрапіі. Шокавая тэрапія это сёння, не тэрапія, шокавае забойства эканомікі сёння адбываецца. Ніякое шокага не будзе ад таго, што будзе зноў. Ёсць напрацаваны з намі закон об адраснай дзяржаўнай дапамозе грашовай чалавеку. Вот чалавек трапіў у бяду, вот табе грошы. Навошта даваць грошы прадпрыемству, які, ведаем, ёсць схемы распілу, асваення рэсурсаў, якія вось выкарыстоўваецца Лукашенко. Трэба графічна паказаць, чаму вольны рынок дэмакратыя лепшы дасць рэзультаты і ў эканоміцы, і ў сацыялцы, і ў інвестыцыях, і мадэрнізацыі, усім тым, што робяць зноў беларусы. Добра, у нас фінальная тэма. Давайте крыху пазітыўчыку дадамо в наше абмеркаванне. Тут цудоўныя навіны з'яўляюцца аб тым, што ебацькі вырашылі перафарбаваць весь свет в чырвона-зялёныя колеры. Самы цудоўны прыклад – гэта, канешне ж, стэла в мастах. Бабах, тут з'яўляецца карціначка, мы бачым гэты твор мастацтва. Што гэта? Вось самі усталявалі помнік, самі завандалілі. Просто цуд нейкі. Увогуле, Воля, па-твойму, вось у гэтых людзей просто сапраўды не выцікаюць вочы ад гэтага спалучэння колеру, ад таго, што яны робяць. І чаму самае галоўнае? Гэта вось у іх настолькі успрыняццё рэальнасці затуплена, ці як, ці ніякага ўспрыняцця прыгожага не мае. Не магу зразумець. Мне падаецца, што гэта не пра прыгожа, гэта не пра эстэтыку, гэта пра тое, каб паставіць клеймо. Каб обозначить, что мы тут. Это наш символ, потому что у меня тут возникает такая сразу думка про любимую не отдают, и вот на эту любимую треба поставить клеймо, потому что это моя любимая, а вот она моя, и тому как бы все повинны это бачить. И это відавочнае супрацьстаянне зноў жа паміж пазіцыяй уладамі, тому что калі пачыналіся працэсты, пайшлі бела-чырвона-белыя сцягі, яны былі паўсюду, у кожным акне, гэта былі і адзенне, і сукенкі бела-чырвона-белыя, і парасоны, то бок кожны сябе абазначыў, што гэта я супраць улады.
А ўлада зараз робіць тое самае, як бы тое, што можа рабіць, гэта перамалёўваючы ўсё магчымае ў чырвона-зялёнае, гэта вывешванне там сцягоў на ўсіх магчымых будынках, гэта зачышчэнне зноў жа тых бела-чырвона-белых якіх-кольвек знакаў, якія з'яўляюцца зноў жа паўсюль, вядома, дзе гэтая партызанка, яны з'яўляюцца там на будынках і замалёваюць, яны зноў з'яўляюцца. То бок гэта такое клейменне гэтую любімай, каб паказаць, што не, гэта наша, і вы мусіце гэта зразумець, што гэта наша любімая, і вы не маеце на яе права. Таму я думаю, што гэта зусім не пра эстэтыку, і даходзіць тут зусім да нейкіх жудасных рэчаў, парадаксальных, напрыклад, бачыла, што там сметніцу перамалявалі ў чырвона-зялёны. То бок у іх нават няма паняцця такое, што гэта сметніца, то бок вы самі як бы правакуеце і паказваеце, што вы не маеце да гэтай сімволікі ніякага шацунку. Бо для іх гэтая сімволіка не значыць нічога, акрамя таго, што гэта мы. То бок гэта абазначэнне для гэтай групы насельніцтва, калі бела-чырвона-белы сцяг для апазіцыі, для іншых людзей, гэта гістарычная памяць, гэта сімвал супрацьстаяння, гэта сімвал свабоды, гэта сімвал абяцання дэмакратыі, абяцання нармальнага жыцця, то для іх гэта абяцанне стабільнасці, тое, што станецца так, як яны прызвычаіліся жыць, і тая ідэалогія, да якой яны прызвычаіліся, але гэта не мае для іх ніякага глыбокага сэнсу. Потому што калі правесці апытанку на вуліцы любого гораду і запытацца, што ж такое чырвона-зялёны сцяг, як ён з'явіўся і што ён сімвалізуе, ніхто не будзе ў стане адказаць. Калі запытацца пра бела-чырвона-белы сцяг, я думаю, што адказаў будзе нашмат больш сэнсоўных. Алесь, на твоё меркаванне, што ім яшчэ трэба завандаліць? Вось што яшчэ трэба зрабіць чырвона-зялёным? Вось я не ведаю, там давай просто тут накідаем ім прапановаў, а то ў іх жа вечна біда з ідэямі. Мне вельмі спадабалася фотка ў інтэрнэце з перафарбаваным так у чырвона-зялёныя колеры помнікам Мішы незалежнасці. Ну, каля палацу ўраду, дому ўраду. Вось. Ну, гэтых людзей, улічваючы іх, так сказаць, эстэтычныя густы, можна і, так сказаць, узровень культуры можна чакаць усё, што заўгодна. Яны могуць перафарбаваць і помнік на пляцу Перамогі, таксама чырвона-зялёны колер. І, не ведаю, і манумент у Хатыні могуць перафарбаваць таксама. Я, як бы, яшчэ трохі градус, так сказаць, падкруціць іх, яны сябе трохі раскачагараць і перафарбуюць усё, што заўгодна. Іншая справа, што яны, мне здаецца, не разумеюць, што гэта выклікае ў асноўным смех, агіду, ну, і ўсё. Характэрна, што самі сябе яны гэтымі колерамі не пазначаюць, каб не выглядаць дурнямі. Гэта мы можам там людзі, калі гэта было адносна бяспечна, людзі там насілі бел-чырвона-белыя стужкі, выражаючы сваё прыватнае меркаванне. Гэтыя людзі з чырвона-зялёнымі стужкамі не ходзяць. Альбо баяцца, альбо ім сорамна, альбо яшчэ што-небудзь. Але вось нейкія нежывыя аб'екты, якія супраціўляцца, так сказаць, такому перафарбаванню не могуць, яны, як бы, дэманструючы свой такі адміністратыўны раж, яны, як бы, перафарбуюць толькі так. Ярослаў, па-вашаму, гэтае вось рашэнне завандаліць той ці іншы аб'ект прымаюцца неяк на больш высокім узроўні, альбо гэта ініцыятыва такога там лакальнага ебацькі. Сидзіць там нейкая цётка в этом отделе идеологии и думая, вот что это оно так некрасиво, надо покрасить у красно-зеленый, и вот тогда будет отлично смотреться. Бабах! И гэтыя камунальнікі адразу выконваюць. Для мяне гэта такі номенклатурны конкурс найлепшага лізаблюда краіны. Ідэолагі казалі, хто лепш зробіць, хто нешта пафарбуе. І вось яны ачкаўціраюць, яны лізаблюднічаюць, яны крэатыў. Як яны могуць? Яны інакш проста не могуць. Яны ж не тое, што могуць там на Ютьюбе нешта зрабіць, альбо там які там на Тіктоку нават. Яны проста толькі чырвона, ім межы сказалі, крэатыўце і рабіце. І тым больш яны гэта робяць. Лаяльнасць сваю выказваюць, некую там залізваюць, як кажуць,
А на наступствы, на тым, што як яны ставяцца да гэтых сімвалаў, ім нічога ім напляваць на кажуць. Як памятаю, пасля вось у савецкія часы гэтыя партрэты гэтых лідараў, яны пасля кожнага гэтай дэманстрацыі кідалі, іх рвалі, недзе там не пыліліся. Так і тут. Пасля кожнага гэтага дэманстрацыі гэтага вось такога лаяльнасці или заблюдства, яны потым ідуць, здымаюць усе гэтыя знакі сябе, яны скажуць, ну вось, мы зноў як нармальныя людзі. Вось у душы яны зноў ведаюць, што нармальнасць гэта не тое, што яны робяць, як нейкі антыперформанс альбо перформанс, як гэта беларускі антыоскар. Вось ёсць тыя цуды, якія робіць Цеслер, вось кожны там, знаеш, захапляецца, тыя рэчы, якія робіць там Маргарыта Леўчук, тыя рэчы, якія робіць там Тор Бендит і таму далей, а ёсць вось такое праяўленне такога як антыавангарду, альбо, можа быць, лукашэнкаўскі авангард, які потым мы будзем збіраць недзе там праз некалькі гадоў у нейкім музеі, кажуць, во, глядзіце, як людаблюдствавалі, як было номенклатурныя гэтыя кланы і кланікі адказвалі на тое патрабаванне ўлады дэманстраваць сваю лаяльнасць. Я думаю, што гэта хутчэй за ўсё будзе музей кічу. Вось. Але зноў гэта кіч як форма такога арту. Вось на гэтай цікавай ноце мы, паважанае гаспадарства, і скончым нашу сённяшнюю праграму, да развітаемся з нашымі цудоўнымі спікерамі. І вось ведаеце, цяпер сапраўды зразумела, чаму у лукашыстаў так гарыць, калі іх параўноўваюць з нацыстамі. Таму што лукашысцкія акупанты ад нацысцкіх адрозніваюцца толькі тым, што нацысцкія не здзекваліся з беларускіх нацыянальных сімвалаў і мовы. Так што вы, паважанае гаспадарства, не слухайце гэтую ваяўнічую рыторыку тых, хто на вайне ніколі не быў, і захоўвайце пазітыўны настрой. Гэта была праграма «Без акрэдытацыі». З вами быў Зміцер Міцкевіч. Добрага вам вечару і добрых выходных.